Анатоль Вярцінскі, дынамік. Ён посіпеў і змоўк. Болей сказаць нічога не змог. Падышла старая, паслухала. Што гэта сёння з ім? Пайшла бліжэй, пастукала. Маўчыць, не гаворыць зусім. Хуценька ў печы дапаліла, трохі прыбрала, падмяла. Вуліцай Тапалінай пайшла ў другі канец сяла. Усім кажа: іду да радзіста, радзіва штосьці маўчыць. А ў радзіста сын нарадзіўся і крычыць: весела ў вас тут. Гэта добра, што сынок, бач, як стараецца, як крычыць. Слаўны, слаўны крыкунок. Так крычаў і мой малодшенькі, што забілі на вайне. Бач, выпростваеш ножанькі. Імя выбралі ці не? Так крычаў і мой сярэдненькі. Вярнуўся што з партызан. Бач, галасок які сярэбранькі. Слаўны, слаўненькі пацан. А старэйшы быў ціхоня. Як радзіўся, спаў і спаў. Можа, дзе жыве сягоння, бо з вестак ён прапаў. Ні сынкоў няма, нікога, толькі радзіва адно. Толькі радзіва мне падмога. Што прабіла, каб не яно. І пагаворыць, і паспявае, добрай ночы жадае мне. І паплачам з ім бывае, як успомнім аб вайне. Ды здарылася з ім штосьці, маўчыць, не гаворыць яно. Падбяжы як-небудзь, Косця. Паглядзі, што з ім гэта. Дык падыдзеш, пастарайся. Добра ў вас, ды я пайшла. І пайшла дамоў старая ў другі канец сяла.